пісні жальби починайте, серце болім наповняйте, серце болім наповняйте, плачте в очі, як криниці, дайте горьких сльоз напиться, дайте горьких сльоз напиться. Зяні скрили сонця зорки, так просяких смуток горьких, так просяких смуток горьких. Всіх анёлов жаль стидає, сутяжения он не має, сутяжения он не має. Скалы моцно задрижали, и померлые повстали, и померлые повстали. Что тут деется, питаю, целый свет не выгонает, целый свет не выгонает. На узор покут Христовых жаль прямою без вимови, жаль прямою без вимови. Зрушує з моїм гніні, серце наше як камінні, серце наше як камінні. Єсус, ми святой крив'ю, все, чим грішний перед тобою, все, чим грішний перед тобою. Мені в душі огонь згасає, боль Галія твой приймаю, боль Галія твой приймаю. У другой частцы разважанняў над мукаю Пана будзем разважаць аб тым, што Пан Езус выцерпеў ад несправядлівага прысуду ажно да ўкаранавання цернем. Гэтыя раны і знявагі ахвяруем Пану, просячы супакою для нашай айчыны, згоды паміж народамі, а для нас саміх. Прабачэнне грахоў, паратунку ад зямных няшчасцяў, асабліва ад пажару, голаду, вайны і заразы. Глянь, що душа, як Бог тебе радує, життя за грішних Збавця не шкодує, боль за зняваги Ісуса болюча, злость наша мучить, став працютьою володарь створіння, тихий ягнятка, з видов всі ваші
струмені, діля спавління, за нашу пиху, терпіть спавця милий, терні так ранять, аж губляє сили. У плащ червоний Єсуса прибрали і обсміяли. О, плача серця, плач ти безупинна, змовця за гріх твой, терпіть больня вина. Каюся моцна за свої провини, Божа одини. Ісу, ти не винний над топом, вартий був смерті крижової признаний. Єсу мой коханий, Єсу, про злосливих забойців, був Творцю донний, страшно запляманий. Єсу мой коханий, Єсу, Тебя тромбат присягай, страчений был и тройчи не признаний. Єсу мой коханий, Єсу, Ти прослютих жовніров, на суд Пілата бив, як злодій гнаний. Єсу мой коханий, Єсу, Ти врази рада слуга, і його служак жорстко обсміяний. Єсу мой коханий, Єсу, Ти убилий як шати, бив тіля ганьби стеклива убраний. Єсу мой коханий, Єсу, для камінного слупа, немилосердно бив ти бичований. Єсу мой коханий, Єсу, праздняву людскую, венком терновим был коронованный. Єсу мой коханий, Єсу, прожавнірав неходних, бив ти на посміху пурпуру браний. Єсу мой коханий, Єсу, володару покудав, бив ти трястиною спитий снівашаний. Єсу мой коханий, будь привітаний, будь усхваляний, за нас отданий і сніважаний. Будь улюблений, будь похвалений, Боже благословлений.
на самую гору, просим дочка Зина, капусиці Христові сина, неси в кожную пару, неси в кожную пару. Ти за нас терпіла драна, Ісу Христе, смилуйся над нами. Ти за нас терпіла драна, Ісу Христе, смилуйся над нами. Ти за нас терпіла драна, Ісу Христе, смилуйся над нами. Літання до Христа, святара і ахвяри. Кір'я елейсон. Христе, почуй нас. Ойче з неба Боже, Сыне Откупитель свету Божа, Святая Тройца Единый Божа, Єзу святар на вяки, змилуйся над нами. Єзу, якого Бог назвав святаром на узор Мельхізедека, змилуйся над нами. Єзу, святар, якого Бог намастив Духом Святим і моцею. Єзу, святар великий. Єзу, святар з людей узяти. Єзу, святар для людей установлений. Єзу, святар, годний большої пашани, чим мів Майсей. Єзу, святар, сапраўднай святыні. Єзу, святар будучага багацця. Єзу, святар, святыня, вінны і беззаганны. Єзу, святар, верны. Єзу, святар, милосердны. Єзу, святар, добрадейны. Єзу, святар, які палає адданасцю Богу і людям. Єзу, святар, навякі досканалы. Єзу, святар, які ўзышоў на неба. Єзу, святар, які сядзіць праваруч велічы на вышынях. Єзу, святар, які заступаецца за нас перад абліччам Бога. Єзу, святар, які адкрыў нам шлях жывы і новы. Єзу, святар, які ўмілаваў нас і абмыў ад грахоў крывёй сваёю. Єзу, святар, які сябе самога выдаў як ахвяру і гостую для Бога. Єзу, ахвяра Бога і людзей. Єзу, ахвяра святая. Єзу, ахвяра беззаганная. Єзу, ахвяра прынятая Богом. Єзу, ахвяра прабачэння. Єзу, ахвяра урачыстая. Єзу, ахвяра хвалы. Єзу, ахвяра супакою.
Езу, ахвяра умилостивлення. Езу, ахвяра збавлення. Езу, ахвяра, у якой мы пакладаем давер і можам смела звяртацца да Бога. Езу, ахвяра, якая дваіх адным учыніла. Езу, ахвяра ад заснавання свету ахвяраваная. Езу, ахвяра жывая праз усе вякі. Будь да нас літасцівы, даруй нам, Езу. Будь да нас літасцівы, выслухай нас, Езу. Ад зла ўсялякага выбаў нас, Езу. Ад безразважнага прыходу на службу касцёлу выбаў нас, Езу. Ад граху святататства, ад духу нястрыманасці, ад пагоні за грашыма, ад усялякай хцівасці, ад неадпаведнага выкарыстання касцёльнай маёмасці, ад захопленасці светам і яго пыхаю, ад нягоднай цэлебрацыі святых сакраментаў, праз адвечнае святарства Тваё выбаў нас, Езу. Праз святое намашчэнне боскасці, моцаю якога Бог Айцец учыніў Цябе святаром, выбаў нас, Езу. Праз Твой дух святарскі выбаў нас, Езу. Праз служэнне Тваё, якім на зямлі Ты Айца свайго ўславіў. Праз крывавую ахвяру, якую Ты склаў сябе на крыжы. Праз тую ж ахвяру, якая штодзённа на алтары аднаўляецца. Праз боскую ўладу, якую Ты, адзіны і нябачны святар, выконваеш праз сваіх святароў. Захавай усіх слугаў касцёла ў святой пабожнасці. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Напоўні іх духам святарства Твайго. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Учыні, каб вусны святароў захоўвалі веды. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Пашлі на жніво сваё работнікаў нязломных. Цябе просім. Перамяні слугаў сваіх у паходні палаючыя. Абудзі пастыраў адпаведных сэрцу Твайму. Учыні, каб усе святары былі бездакорнымі і беззаганнымі. Учыні, каб усе, хто ўбачыць слугаў алтара, Пана ўшанавалі. Учыні, каб яны складалі Табе ахвяры справядліва. Ты, святар і ахвяра, учыні, каб праз іх распаўсюдзілася хвала найсвяцейшага сакраменту. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся, Божа, асвячальнік і апякун свайго касцёла, абудзі ў ім праз духа Твайго годных і верных распарадчыкаў святых таямніцаў, каб праз іх служэнне і прыклад пры Тваёй дапамозе народ хрысціянскі ішоў шляхам збаўлення. Божа, Ты загадаў вучням, калі яны маліліся і пасцілі, выбраць Паўла і Барнабу для справы, якую Ты для іх прызначыў. Будзь цяпер са сваім касцёлам, што трывае на малітве, і ўкажы тых, каго Ты выбраў для сваёй службы. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен.
Таємницю сакрамента успалимо щиро всі, тратить моць здоров'я право мягче, Божо нові заповедь, що нам розум не тлумачить, світло віри принеси. Богу вічному Тройці, прославлені і хвала, і Отцю, і Сину разом, Творцю вічного життя, Духу, що від них походить, Давцю вічного світла. Аминь. Аминь. Хай буде Бог прославлений, хай славиться ім'я Його святое, хай буде прославлений Ісус Христос, справді Бог і чоловік справний, хай буде узвеличено ім'я Христова, хай буде прославлено найсвятейшее серце Ісуса, хай буде прославлена найдорожейшая кров Ісуса, хай буде узвеличений Ісус Христос у найсвятейшем сакраменті, хай буде прославлений Дух Святий Утешитель, хай буде ушанована найсвятейшая Панна Марія, хай буде ушанована її святое і беззаганное зачаття, хай буде ушанована полної хвали її у небо взяті, хай буде ушанована ім'я Марії Панни і Маті, хай буде ушанований святий Йосиф, її пречистий обранник, хай славиться Бог у своїх анgelах і усіх святих. Аминь. Будь завсёды похваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент,
завсёды похваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Будь завсёды похваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Інтенція гэтай святой мши просім опеки Найсвятейшей Панны Марии, Божьей ласки, здоровья для Антонины, Евгена, Константина, и Арины, Алены, Павла, Александра, Станислава, и Семі Сакович и Княжевич. Просим так само Божьего владарства для Ванды и Степана Живицких. Помолимся так само об ласце избавления для померлых семьи Бондарович, Ирины, Юзефа, Ванды, Вацлава, Ядвиги и Дмитрия. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли изложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занядбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, заусёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Молимся, просим Тебе, Пане наш Боже, да поможи нам жить у той любови, якою полюбил нас Твой Сын Иисус Христос, отдавший себе за нас на смерть крыжовую, яки с Тобою живей володарить, у едности Духа Святого Бог празусе веки вечные. Аминь. Сідайте. Читання книги пророка Захиеля. Так каже пан Бог: «Вось я открою могилы ваши, и выведу вас, народ мой, из могил ваших, и приведу вас у землю Израиля. И доведаетесь, что я пан ваш, коли открою могилы ваши, и выведу вас, народе мой, из могил ваших, и удыхну у вас дух мой и учиню, что будете жить и спочивать на земле вашей, и доведаетесь, что я, пан, сказал и зробил гэта, каже пан». Гэта слово Божие. У Пана милосердность и откупление. У Пана милосердность и откупление. З глибин я кличу Тебе, Пане, Пане, почуй мой голос, нехай Твої вуші почують,
голос моих молитв. У Пана милосердность и откупление. Коли ты, Пане, будешь зважать на беззаконні, хто ж витриває, Пане, але у Тебе пробачення, кам боялися Тебе. У Пана милосердность и откупление. Сподяюся на Пана, сподяється душа моя на Його слово. Душа моя чекає Пана, больш, чим варта світання. У Пана милосердность и откупление. Больш, чим варта світання, нехай Ізраїль чекає Пана, бо в Пана милосердність і щодрою Його откуплення. Йон откупить Ізраїль од усіх беззаконня Ягоних. У Пана милосердність і откуплення. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, тыя, хто поступае паводле цела, Богу дагадзіць не могуць. Вы ж не ў целе, але ў духу, калі толькі Дух Божий жыве ў вас. Калі ж хто Духа Христовага не мае, той не належыць яму. Калі ж у вас Христус, то цела мёртвае з-за граху, а Дух мае жыццё дзеля справядлівасці. Калі ж Дух таго, хто ўваскрасіў з мёртвых Хрыста, жыве ў вас, то той, хто ўваскрасіў Хрыста з мёртвых, ажывіць і вашыя смяротныя целы Духам Сваім, які жыве ў вас. Гэта Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие, хвала Тебе, Слово Божие. Я у воскресенні життя, каже Пан, хто вірить у мене, не помре ніколи. Хвала Тобі, Слово Божие. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Jana. Хвала Тобі, Пані. U той час сёстры паслалі сказаць Езусу: «Пане, той, каго ты любіш, хворы». Пачуўшы гэта, Езус сказаў: «Гэтая хвароба не вядзе да смерці, але да славы Божай, каб Сын Чалавечы праславіўся праз яе». Езус жа любіў Марту, яе сястру і Лазара. Пачуўшы, што той хварэе, заставаўся 2 дні на тым месцы, дзе знаходзіўся. Пасля гэтага сказаў вучням: «Пойдзем зноў у Юдэю». Прыйшоўшы, Езус даведаўся, што Лазар ужо 4 дні ў магіле. Калі Марта пачула, што ідзе Езус, яна выйшла яму насустрач, а Марыя сядзела дома. Тады Марта сказала Езусу: «Пане, калі б ты тут быў, не памёр бы брат мой. Але і цяпер ведаю, што аб чым бы ты не папрасіў Бога, Бог дасць табе». Езус сказаў ёй: «Уваскрэсне брат твой». Марта сказала яму: «Я ведаю, што уваскрэсне падчас уваскрасення ў апошні дзень». Езус сказаў ёй: «Я уваскрасенне і жыццё.
Хто верыць у мяне, калі нават і памрэ, будзе жыць. І кожны, хто верыць у мяне, не памрэ ніколі. Ці верыш у гэта? Яна адказала яму: так, пане. Я веру, што ты Месія, Сын Божы, які павінен быў прыйсці ў свет. Езус глыбока ўзрушыўся і ўсхваляваўся ды сказаў: дзе вы паклалі яго? Адказалі яму: пане, ідзі і паглядзі. Езус заплакаў. Юдэі ж казалі: глядзі, як ён любіў яго. А некаторыя з іх казалі: ці не мог ён, які адкрыў вочы сляпому, зрабіць, каб і гэты не памёр? Езус жа ізноў глыбока ўзрушаны ідзе да магілы. Была ж гэта пячора, і камень ляжаў на ёй. Кажа Езус: адсуньце камень. Сястра памерлага Марта кажа яму: пане, ужо смярдзіць, бо 4-й дзень як памёр. Езус кажа ёй: ці не казаў я табе, што калі будзеш верыць, убачыш славу Божую? Тады адсунулі камень. А Езус узняў вочы і сказаў: Ойча, дзякую табе, што ты пачуў мяне. Я ведаў, што ты заўсёды чуеш мяне, але сказаў дзеля натоўпу, які стаіць вокал, каб паверылі, што ты паслаў мяне. І сказаўшы гэта, крыкнуў моцным голасам: Лазар, выйдзі вонкі. І выйшаў памерлы з нагамі і рукамі, абвязанымі палатном, а твар ягоны быў абвязаны хусткаю. Езус кажа ім: развяжыце яго і дазвольце яму хадзіць. Тады многія з юдэяў, якія прыйшлі да Марыі і бачылі, што ўчыніў Езус, паверылі ў яго. Гэта слова Пана. Хвала табі, Христе. Я ў васкрасенне і жыццё, кажа Пан. Хто верыць у мяне, не памрэ ніколі. Дарагія браты і сёстры, у гэтым часе, калі асаблівым чынам падчас рэкалекцыі велікапостных мы хочам прыгатаваць свае сэрцы на пасхальныя святы, гучаць ужо гэтыя словы, которые з'яўляюцца сутнасцю пасхальнай перамены. Я у васкрасенне і жыццё. Прыняць новае жыццё. Жыццё, якое дае Хрыстус, гэта сэнс прыгатавання і гэта сэнс святкавання Вялікадня. Як гэта зрабіць? Якім чынам увайсці ў гэтую прастору з мёртвых паўстання? Каб святы не былі толькі святкаваннем Езуса Хрыста, памяці, але сапраўды нашымі глыбокімі асабістымі перажываннямі. Якім чынам гэтае з мёртвых паўстанне перажыць у сабе, у сэрцы сваім, у сваёй душы. Гэтага мы вучымся, альбо лепей сказаць, гэта мы паўтараем падчас рэкалекцыі. Учора мы гаварылі пра любоў да бліжняга, которой вучымся праз тое, што слухаем, гаворым, прабачаем. А сёння хочам пагаварыць, што любоў да Бога, гэта аснова, гэта фундамент. Без любові да Бога не будзе свята, не будзе ўваскрасення, не будзе спаткання з жывым Хрыстом. Як жа любіць Бога? Што значыць, што мы любім Пана Бога? На пачатку трэба зрабіць такое адрозненне, што калі мы гаворым пра любоў да другога чалавека, гэтую любоў можна памераць. Нейкім чынам, напрыклад, часам. Калі я люблю мужа, жонку, я праводжу з ім, з ёй час. Калі я люблю дзяцей сваіх, я праводжу з імі час. І гэта сапраўды вымернае. Гэта некая жыццёвая энергія, гэта сілы, которые я ўкладваю. І гэтую любоў мы даем другому чалавеку, который яе прынимаем. Як памераць любоў да Пана Бога? Усё, што мы маем, гэта дар ад Пана Бога. Мы Богу нічога не можам даць. Мы Богу нічога не можам даць. Нам часамі падаецца,
Што гэта мы робім дар Богу, можа, часамі аддалжэнне Богу. Пане Божа, буду маліцца. Богу малітвы нашыя не патрэбныя. Нам яны патрэбныя. Пане Божа, добра, прыйду да касцёла. Але гэта Богу не патрэбна. Гэта нам патрэбна. Што ж мы можам даць? Богу нічога даць не можам. То як любіць Пана Бога? Як зразумець, што я Бога люблю? Прынімаць. Бог ёсць любоў. І Бог хоча, каб мы любоў прынімалі. Чым больш мы прынімаем любові ад Пана Бога, тым бліжэй мы становімся да Яго. У чым гэтая любоў Божая? Бог паказвае сваю любоў праз тое, што дае нам сваё слова, гаворыць да нас. Бог паказвае сваю любоў праз тое, што вучыць нас, як жыць, дае нам сваё права. І ўрэшце Бог паказаў нам сваю любоў праз Езуса Хрыста. Гэта мы асаблівым чынам хочам зразумець у Вялікім посце. Любоў, якую Езус Хрыстус паказаў асабліва праз свае пакуты, цярпенні, праз смерць. Прыняць Божае Слова, прыняць Божае права, прыняць Езуса Хрыста, Божага Сына. Гэта вельмі канкрэтныя шляхі любові да Пана Бога. Толькі так. Першае чытанне, якое мы сёння чуем, паказвае нам вялікую надзею, якую Бог хоча уліць у нашыя сэрцы. Асабліва ў тых сітуацыях, каторыя па-людску можна назваць адным словам магіла. Магіла – гэта канец, гэта трагедыя, гэта безнадзея. У сітуацыі такой знайшоўся выбраны народ. Вывялі з зямлі гэтай абетаваннай, забралі ў вавілонскі гэты пераслед, зняволенне. І менавіта там яны плачуць, моляцца да Пана Бога, не маючы надзеі, ці калі мы вернемся ўжо некалькі пакаленняў. І праз прарока Бог дае сваё слова. «Вось я адкрыю магілы вашыя і вывяду вас, народ мой, з магілаў вашых, і прывяду вас у зямлю вашую». Для Бога няма безнадзейных спраў. Для Бога няма такой справы, з якой Бог не мог бы нас вывесці. Мы часамі губляем надзею. Не бачым выхада, бачым адно – пустату, холад, смерць. А Бог сваім словам, поўным надзеі, ажыўляе. Толькі трэба гэтае слова пачуць. Толькі трэба гэтае слова прыняць. І гэта вось любоў да Пана Бога, прыняцце Божага слова. Не жыві толькі сваімі прынцыпамі, сваімі думкамі, сваімі планамі, але адкрыйся на Бога, который мае сваё дзеянне, свае планы. Бог, который заўсёды дае надзею. Як часта слухаю Божае Слова, як часта прынимаю яго ў сваё жыццё, ці яно з'яўляецца крыніцай маёй надзеі. Другое чытанне паказвае нам, што чалавек, который адкрыўся на Бога, хоча прыняць Божае права. Тое, што з'яўляецца вельмі характарыстычным, тыя, хто паступаюць паводле цела, Богу дагадзіць не могуць. Добра ведаем, што можна жыць так, як бы Бога не было, нікога нічога не слухаючыся, робячы то, што мне падабаецца. Сёння так найчасцей жывем, дагаждаць сабе, бо мне так нравіцца, бо мне так добра. І неважна, ці гэта супраць Божага права, ці гэта іншым не будзе падабацца, бо я так хачу. Чысты абсалютны эгаізм, так як бы ўсё вакол мяне кіравалася. І добра ведаем, што такое дагаджэнне сабе вядзе да расчаравання. Раней ці пазней чалавек стане перад пустатой, дагаджаў сабе, а потым нічога не маю. І заўсёды замала, заўсёды замала. Тыя, хто хоча ісці за любоўю Бога, хочуць прыняць Божае права. Гэта той Божы дух, который нас напаўняе. Дарога, шлях да святасці, ён пэўны, але трэба яго паслухаць. Трэба паводле гэтага пайсці. А гэта высілак. Не заўсёды нам хочацца. Бо ведаем, што гэтае права часамі кажа «не». Не рабі таго, што табе захацелася.
Не дагаджай сабе цяпер, паступай па-іншаму. Ці заўсёды слухаю Божае права? Ці яно з'яўляецца тым Божым духам, которым хачу напаўняць сваё сэрца, каб паводле яго жыць, каб паводле яго сапраўды быць чалавекам, который ідзе да святасці, да той мэты, якую даў мне Пан Бог. Урэшце, чытанне з Евангелля, которое показывае цуд Езуса Христа, уваскрашэнне свайго сябра Лазара. Сілай, которая вядзе да змены гэтага стану смерці ў жыццё, з'яўляецца Божая любоў. У гэтым фрагменце, так як мы добра уважліва слухалі, аж 3 разы евангеліст кажа, што Езус любіў Марту, Марыю, брата Лазара. Габрэі кажуць, паглядзіце, як ён любіў яго. Божая любоў мацнейшая за кожную смерць. Гэты цуд, который здзейсніўся, гэта быў фізычны цуд. Сапраўды Лазар памёр, і Езус яго ўваскрасіў. Але мы хочам прыняць для сябе, як Езус нас можа ўваскрасіць. І тут трэба ў парадку такім духоўным прыгадаць сабе, што наш грэх – гэта смерць, духоўная смерць. І звярніце ўвагу, мы самі сябе зноwu ж уводзім у такую магілу. Бог можа вывесці нас з гэтай магілы, але патрэбна нашая вера і нашая любоў. Хаця бы крышачку. Звярніце ўвагу, патрэбныя людзі, которые будуць за намі маліцца, которые будуць прыходзіць да Бога і прасіць. Памёр брат Лазар, а ёсць 2 сястры, Марта і Марыя. Ходзяць да Езуса, просяць, прыйдзі, зарабі нешта. Езус Христус, выдаецца, нават спецыяльна чакае, каб Лазар памёр, каб потым прыйсці і на вачах усіх зрабіць гэты цуд. Дарагія, пазвольце, што падзялюся такім сведчаннем з душпастырскай працы сваёй, каб сапраўды паказаць, як гэтае Евангелле здзяйсняецца ў жыцці канкрэтнага чалавека. На пачатку свайго святарства, калі я працаваў у парафіі адной і першы год знаёміўся з парафіяй, як кожны святар, хадзіў па калядзе, каб пазнаёміцца з парафіянамі. І ёсць па калядзе заўсёды вядуць міністранты, хлопцы, которые знаюць гэтую мясцовасць, ёсць картатэка парафіяльная, дзе запісаныя звесткі. Іду па калядзе, і вось чарговы дом, чарговая кватэра. І хлопцы кажуць, міністранты, сюды не пойдзем. А чаму? Ну, тут ніколі ксяндза не прынимаюць. Ну, добра, гляджу гэтую картатэку, і сапраўды няма ніякіх звестак. Так, як бы ніколі там ксяндза не прынималі. Ну, пробую абысці далей, адкрываюцца дзверы, і выходзіць спадарыня, старэйшая жанчына, кажа, зайдзіце к нам, пожалуйста. Заходжу, зацікаўлены, што там чакае за дзвярыма, але нічога надзвычайнага, асобеннага. Уключаны телевізор, гарбатка на стале. Старэйшы ўжо пажылы чалавек, гаспадар сядзіць. Я так прафесійна, хіба як святар, так праляцеў комнату зрокам, каб убачыць крыж, абраз, не ведаю, нешта рэлігійнае. Нічога такога не знайшоў. Але ў такой, як заўсёды там у нас такой секцыі, там, дзе гэтыя шкляначкі, чарачкі, кніжачкі, заўважыў партрэт Сталіна. Я малады, яшчэ пакуль што малады ксёндз, гэта было, не знаю, 15-17 год назад, не ў тыя часы, только цяпер. І так хіба было відаць, што трохи я удзівіўся, паглядзеў на гэтых гаспадароў дому, а гаспадар такі ўстаў, кажа, ну што вы смотрите? Мой дом, мой храм. Кого хочу, того почитаю. Делайте свое. Ну і я, як умеў, сделаў свое, помоліўся, поблагословіў, набраў паветра ў лёгкія, каб паразмаўляць, а гаспадар кажа «спасибо» і паказаў, дзе знаходзіцца выхад. Я таксама падзякаваў, гэтая жанчынка адвяла мяне, закрыліся дзверы, пачала дзякаваць, перапрашаць, плакала, была збянтэжана, не ведала, што сказаць. Кажу ёй, паслухайце, не губляйце надзею, будзе добра, маліцеся, прасіце Бога. А яна так глыбока паглядзела ў вочы, кажа, ведаеце, ксёндз, тут ужо добра ніколі не будзе. Тут няма надзеі. І так закончылася наша размова.
Вядома, каляда гэта пасля Новага году, студзень, прайшлі 3 месяцы, набліжаўся час пасхальны, вялікі тыдзень быў, вельмі шмат мітусні, як заўсёды ў касцёле, дэкарацыі. І вось прыходзіць гэтая жанчына. Парафія невялікая, я ўжо добра ведаў, хто ёсць, хто ў парафіі. Яна прыходзіць збянтэжана, кажа: «Простите, я хочу, каб вы да нас прыйшлі, памірае мой муж». Я кажу: «Ведаеце, хіба это не добрая ідэя? На што? Я памятаю нашае спатканне, калі так можна сказаць, культурна, але выгнаў ксяндза. Говорю: на што? Гэта нічога гэтага не прынясе. На сілу, калі мы будзем ксяндза. Не, ён папрасіў. Сабіраюся, як да хворага, з найсвяцейшым сакраментам, уваходжу ў гэты дом, у гэтае мяшканне. Зусім іншы образ. Чалавек, который ужо звалены хваробаю, з'едзены ракам, апошнія хвіліны жыцця, пачаў прасіць прабачэння і папрасіў аб размову, которая была споведдзю з усяго жыцця. Расказваў пра сябе, пра сваё жыццё. І як прыпеў, паўтараў адну фразу, можна сказаць, адзін грэх: «Я забіў Бога». Я пахрышчаны, я католік. Я ў пабожнай сям'і нарадзіўся, выхавалі, але потым пасля школы паехаў у горад, універсітэт і наеўся. Атэізму, гэтай ідэалогіі я забіў Бога ў сабе. Я забіў Бога ў бацьках сваіх. Прыязджаў дамоў, яны, як добрыя проста людзі, прасілі, малілі, каб пайшоў у касцёл, памаліўся, смяяўся з іх. А калі яны памерлі, і я ведаў, што будзе святар на пахаванні, не паехаў на пахаванне бацькоў сваіх. Я забіў Бога ў жонцы сваёй. Усё жыццё прасіла, маліла мяне павянчацца, шлюб, у касцёле, ў царкве, хоць дзе, абы з Богам. А дзе там? Ні за што. Я забіў Бога ў дзецях сваіх. Чи ведаеце, што яны не пахрышчаныя? Ён не ведаў, што жонка патаемна перад ім пахрысціла, аднака іх. А ён усё жыццё быў перакананы, што яны не пахрышчаныя. Я забіў Бога ў доме сваім. Мы тут ніколі не святкавалі, звярніце ўвагу, не мелі ні крыжа, ні абразу, не было тут Бога. Я забіў Бога. Апошні раз быў у споведзі 56 год таму назад. Больш грахоў не памятаю. Атрымаў разграшэнне, намашчэнне, прыняў святую камунію. Цяжка яму было ўжо гаварыць, часамі нават губляў такое сазнанне, свядомасць. І вось калі я ўжо адыходзіў, так узяў за руку, паглядзеў у вочы, кажа: «Дзякуй вам. А знаете, сегодня у меня Пасха». Гэта былі апошнія ягоныя словы. «Я ў васкрасенне і жыццё, кажа пан. Хто верыць у мяне, не памрэ ніколі». Гэтыя словы не проста прыгожыя словы на свята. Гэтыя словы могуць і павінны быць зместам нашага жыцця, нашага духоўнага ўваскрашэння. Кожны раз, калі мы пройдзем праз споведь, Бог уваскрашае нас, дае гэта новае жыццё. Мае дарагія, мяркую, што большасць з вас ужо паядналася з Богам, напоўніла сваё сэрца Божай ласкай. І за гэта дзякуем Богу. І мяркую, што, можа, часамі, вяртаючыся дадому, маем яшчэ гэтых сваіх лазараў, которые яшчэ ў магіле, которые яшчэ не ўваскрэслі. Не тратьце надзеі. Мейце веру ў Божае Слова, у Божую любоў. Не пераставайце маліцца, бо гэтая хрысціянская Божая любоў большая за кожны грэх, за кожную слабасць. Няхай Христус увойдзе ў нашыя сэрцы, адкрые ўсе гэтыя нашыя грахоўныя магілы, пераменіць нашае жыццё і дасць нам радасць у васкрасення. Амен.
Да Бога, які праз святых рост адрадзіў нас і паклікаў да вечнага жыцця, узнясём наши супольныя малітвы і просьбы. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб у Богу яны чэрпалі сілы і заўсёды адстойвалі справядлівасць і праўду. Цябе просім. Молімся за людзей, якія адышлі ад касцёла, каб яны не трапілі ў сеці злога духа і атрымалі ласку на вяртанне. Цябе просім. Молімся за народы свету, каб на шляху да лепшай будучыні яны кіраваліся святлом Божай праўды, запісанай у Евангеллі. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія ў бліжэйшы час прымуць сакрамент хросту, каб на працягу ўсяго жыцця яны заставаліся верныя Хрысту і Касцёлу. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб яны вытрывалі ў еднасці, да якой паклікаў іх Езус Христус. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы ахвотна слухалі Слова Божае і трывалі ў малітве. Цябе просім. Прашу Бога Всемагутнага аб ласцы збаўлення для памерлых сям'і Бандарович, Ірыны, Юзефа, Ванды, Вацлава, Ядвігі, Дмітрія. Прашу таксама Божага валадарства для Ванды і Сцяпана Жывіцкіх. Цябе просім. Апекі Найсвяцейшай Панны Марыі, Божай ласкі, здароўя для Антаніны, Яўгена, Канстанціна, Арыны, Алены, Паўла, Александра, Станіслава, сям'і Саковіч і Княжевіч. Цябе просім. Малю Бога Всемагутнага, мяне сёння прасілі памаліцца за супакой у свеце, асабліва за людзей, якія церпяць ад разных бамбёжак. Прашу за іх, каб Пан Бог даў ім сілы вытрываць усе вось гэтыя несправядлівасці гэтага свету, непаразуменні гэтага свету, за супакой у свеце малюся. Прашу Бога таксама за людзей несправядліва пакрыўджаных, несправядліва асуджаных. Малюся за святароў, якія знаходзяцца ў вязніцы. Прашу таксама за людзей, за нашых ахвярадаўцаў. Няхай Бог Усемагутны благаслаўляе кожнаму, благаслаўляе, спасылае Духа Святого, каб яны мудра маглі кіравацца ў працы сваёй, у штодзённасці сваёй. Цябе просім. Усемагутны Боже, Ты даў нам жыццё і няспынна спасылаеш нам Твае ласкі. Учыні просім, каб мы з удзячнасцю прымалі Твае дары і дзяліліся імі і з бліжнімі. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Сідайце. С неба нам посланы
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Выслухай нас, усемогутный Боже, и силой этой ахвяры очисти Твоих верных, яких привел до познания христианской веры праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. У гору сердцы. Усносимых да погадна. Подякуем Пану Богу нашему. Володна гида и справедлива. За правды годна это и справедливо, слушна и збагавенна. Каб мы завсёды и всюди Тебе складали подяку. Пане святый Ойче всемогутный вечный Божа, праз Христа Пана нашего. И Он, як соправдный человек, оплаквал своего сябра Лазара, и як Бог и владар життя, увоскрасил его з могилы. И Он, выявляя милосердность до всех людей, и праз великодные сакраменты веде нас до нового життя. Праз Яго Твою велич прославляют хоры анёлов, якие завсёды радуются перед Твоим обличам. Просим, каби наши голосы долучилися до их, разом с ими скликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осана на вершинах, благословленный той, кто приходит у имя Пана, осана на вершинах. Соправды, Божа, Ты, святый, справедливо хвалит Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенной моцию Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и неспынно сбираешь народ свой, каба до всходу солнца и до заходу складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому в едности з усім костелом у перший день тыдня, коли Иисус Христос увоскрос и спаслал на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцаю Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталися яны телом и кровью Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вечеры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Это великая таямница веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ў шэсце, і чакаючы другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш Найсвяцейшай Паннай, Богородицей Марыяй, са святым Юсафам і абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы мацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваей волі стаіць перад Табою. О, добры Ойче, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Твае адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваей хвале праз Хрыста Пана наша, праз якого дорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче, всемогутны, в єдності Духа Святого, уся пашана і хвала праз усе веки вечные. Амен. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, Як у небе, так і на землі. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просім Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні наші, дапамажы нам у милосердности Твоей, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усяляка неспакою, чакалі исполнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага, Иисуса Христа. Бо Твоего владарства и моц, и хвала навеки. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Проси мне, зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Супокой с Тобою. Баранко Божий, яки вяриш на себе, праги світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, яки вяриш на себе, праги світу, змилуйся
Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений і покликаний на вечеру ягоною. Пане, я не вартий, каб ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Кожний, хто живе і вірить у мене, не помре навіки, каже пан. Господи, я не вартий, каб до мене войшов. Ты своим словом душу обновишь, меня вратуешь снов. Тело и кровь покину, нам грешным споживать. Крошечцы хлеба сыходишь с неба, как нам ратункам стать. Крошечцы хлеба сыходишь с неба, как нам ратункам стать. Ласка усіх криниця, Збавця і лікар наш, про свої рани Єсу коханий, оздоровляєш нас. Слабому дариш силу, габулі не грошив. Дай же мне, Боже, как день свой кожный, я Твоей ласцы жив. Дай же мне, Боже, как день свой кожный, я Твоей ласцы жив. Только Тебе хочу я тут на земле служить, а поты вечно в небе беспечно с Тобою, Христе, жить. Духом Святым и Словом Божьим меня учи. Вязі владару на шлях свій правий, кожний мій крок іди. Вязі владару на шлях свій правий, кожний мій крок іди. Ісу Христе, Збавця світу, дай мені сила нести криш, слово правди, вірущина, дай мені, Боже, ласки Твої. Ісу Христе, Збавця
Молимся. Просим Тебе, всемогутный Боже, каб мы заўсёды были живыми членами Христа, тело и кровь якого примаем, які живе владарец на веки вечные. Аминь. Святый Архангеле Михалия, бережи нас у змаганні, будь нам обороною супраць. Бажаныя 23 сакавіка, заўтра ў панядзелак, імша ў 9 і ў 19. 24 сакавіка, ўторак, імша ў 19. 25 сакавіка, серада, урачыстасць звеставання пана. Звеставанне благавешчання, яшчэ так па-праваслаўнаму больш. Імша ў нашым касцёле будзе ў 9 і ў 19, у снежні будзе ў 18. 26 сакавіка, чацвер, святая імша о 19 гадзіне. В гэты дзень у катедры ў Мінску будзе сустрэча міністрантаў, поэтому хто там з міністрантаў наших хочуць паехаць, звярнуцца да ксяндза Кірыла. 27 сакавіка, пятніца, імша ў 19, 28 сакавіка, субота, імша ў 9 і 19. У 28 сакавіка таксама у нас адбудзецца крыжовы шлях, так званы экстрэмальны, такі, знаеце, такі доўгі крыжовы кіламетраў 30. Крыжовы шлях, начинаецца ён у нас за возерам, каля фігуркі Маткі Божай, і так, як у прошлым годзе, вельмі доўга будзе ісці да ночы, будуць ісці па дарогах, па лясах, па палях з крыжамі. Тыя, хто там захацеў так прайсціся, я тоже пару стацый прайду, бо там яшчэ не можна, мне яшчэ не натрэніраваўся добра хадзіць, трэба трэніравацца толькі перад Божым целам, заўсёды ксёндз трэніруецца добра, каб прайсці ад свержня да стоўбцаў. У нас крыжовы шлях стаўпецкі будзе у Великую пятніцу. Мы папрасілі дазвол на крыжовы шлях, ну, як традыцыйна, ад старога касцёла, дзе быў стары касцёл, да новага касцёла, так, з стацыямі, так, як кожны год. Поэтому наступная недзеля у нас вербная недзеля, пальмовая, альбо недзеля мукі пана. Святая імша, як заўсёды, у нас у касцёле будзе, вось, і ў 9 часоў будзе імша і ў Ацэдзе, і ў Жацерава. Будзе таксама святая імша ў Сверанава, ксёндз Кірыл паедзе. Тут у Стоўбцах будзе в 11, у 13 у Свержні і у 18 вечарам тоже у Стоўбцах. У суботу у 19:00 тоже освячэнне вербаў будзе. Это недельная святая імша. Запрашаю. Волонтеры запрашаюць да ўдзелу ў акцыі «Велікоднае святло». Можна прыносіць свае вырабы, набываць прапанаваныя. На пальмовую недзелю яны прыгатавалі ўпрыгожаныя галінкі, вярбы. Набывайце, калі ласка. Таксама запрашайце святара да хворых ці састарэлых на велікодную споведь. Это вельмі важна. Знаете, вот Ацэда, это яны, можа, глядзяць, чуюць, малацы, знаете. Яны там допільнавалі ўсіх, как говорится, хто не змог, то привезли. Да. Поэтому там, я так поглядел, пришли все, кто не приходил даже. Так, поэтому вот это пример настойчивого этого самого католицизма, я называю. Молодцы. Это вот так, нехай Боженька им благословляя. Ну, все католики, знаете, может, я сегодня так был там с раницы, думал, ну, не ездил бы ксёнцу в эту Ацэду, в каплицы. Тыя, што во зараз прышлі, яны ніколі нават не подумали, что трэба калісьці споведаться. Нават вы не подумали. Поэтому, ну, дяковать Богу, что есть такие точки, как я называю, пункты, где мы, приезжая ксёнц, вот, Жацерова, Ацэда, у недзелю, заўсёды так, знаете,
дружненько. Вось, приезжают новые дачники, их штурхают, так, они понимают, что надо ходить у каплицу молиться. Вот, это вельми важно, так, им напоминают при оказии, да, что треба ходить молиться. И вот и стараются люди, понимаете, стараются. Это, ну, так приемно нават глядеть, что вот такое, то есть, что веру так не забывают. Вот часами забыли люди, что они и похрещенные были, что их батьки были католиками и так далее и тому подобное. А тут так припоминают. Это, знаете, так ласка Божия такая, с помощью людей, да, это ласка Божия. Так, удячный вам за ваши ахвяры на орган, но, знаете, это, я не думал, что это такая складаная штука, я погляжу, как человек собирая. Это орган, там этих цацков столько много, этих деталей, это орган духовый, это сапраўдный орган, разумеете, и он перепроверяя все эти самые с такой докладностью, кожную спружинку, чи она там растягивается настолько, сколько треба сантиметром линеечку, примеряя каждую, там их сотни этих всего. Это я поглядел, это треба здоровье и нервов иметь на это все. Вот. Ну, конечно, як человек занимается этими органами, я так думал, что сейчас прийде раз там подлучив все, зробив это все зроблено, там все грає. А там вот з Валера наш помогая ему так тщательно. Они там, правда, неяк договариваются, не знаю, это по-немецки говорить, это по-русски говорить, и понимаете, все. Судьба заставила, да. А что жизнь такая, да. Вот, поэтому я дякую вам за тех, хто складає ахвяраванні, хто хоч помоліться, хто не може скласти ахвяраванні, каб у когось было магчымасць зложить ахвяраванне, але потроху уже не знаю, сколькі вось за гэтыя дні яшчэ не подлічваў, ну я уже думаю, что троху уже так насобирали, напэўна, полову не, ну пару тысяч уже добрых евро есть у нас, можа и больше уже, вот этыя дни не подлічваў там, як там что. Поэтому я вельми удячны вам за вашу допомогу, и у нас еще есть до 2 числа орган повинен будет собраны быть, поэтому да, есть еще троху у нас часу. Дякую волонтерам, які стараются и допомагчы, и приготовить там, каб человек мог працаваць спокойно тут, допомагчы там нейкае снеданне, обед, вечеру падрыхтаваць человеку, это вельми важно. Дякую тым тоже, что далі, каб пожыў гэты чалавек у іхняй кватэры, недалёка жыве, гэта вельмі дзякую вам за ўсё. Таксама у нас есть, у ларку есть книга Пасха с рецептами страв на святочный стол. Это может быть и подарунок, але таксама может для когось быть добра так. Хотя сегодня уже все знаходится амаль что у интернете, але ну, як ёсць книжка, заўсёды книжка. Запрашаю усіх жадаючых, асабліва дзяцей і моладзь, у наш парафіяльны хор. Репетиция отбывается в субботу о 18 године. Вы знаете, хор уже скоро будет с органом сапраўдным. Валентина будет так стараться подрыхтовать. Она уже ходит, глядеть на орган, говорит, пойду погляжу, как не бояться его хотя бы этого органа. Да. Это же тоже важно, знаете. Коли мне страшно, представляю ее. Это очень серьезная справа. Нехай Боженька благословляє, да. Я дякую усіх, хто молівся. Молівся падчас учарашняй адарацыі, сённяшняй адарацыі і стараліся моліцца, прасіць Езуса Христа. Дякую за вось эту молитву. Это сапраўды мы выпрошвалі і ласки для нас, і для парафіі, для наших родных, для близких. Нехай Бог благословляе. Ну і хочу падзякаваць ксяндза Андрэя за гэтые прабыванне з намі ў гэтыя дні. Я сёння з ім хацеў паехаць па мястах Якуба Коласа, показать его. Выехали со Свержня, говорю, годинку проеду там, хотели до Ластка доехать. Ох, как там сложно. Это лесхоз, не умея ездить на машинах великих. Разбили всю дорогу. Он чуть не застрял там, а как этот самый. Было бы, думал, хотя как доехать до дома, хвалявались. Ну, але, напевно, побыли у Миколаевщины. Кола Миколаевщина, это как называется,
Все забываю. Смольня, да, у Смольни побыли, доехали, вот до Альбуці доехали добро, знаете. Я уже думал, где это Альбут делался, еду, але ж нашли мы ее там. Вот, вельми пригожа у той Альбуці, поглядели хоть звонку, запросил ксенза Андрея, каб приезжал с молодью, чтобы доехали до того ластка в конце концов, так. Чуть что трактор наймем, да. Соромно, конечно, райисполкому, что не зробит дороги туда, там, а такое месяца. Соромно, конечно, это. Вот. Поэтому побыли там у Акинчицах, проехались, побачили, вот это наше такое место, были на месте наших раскопков, где выкопали нашего Фабияна, где наш костел старый, зашли в церкву православную, там хор как раз был некий, приехал, Журовец из семинарии клериков, напрашивались до нас приехать, вот, понимаете. Я говорю, конечно, приезжайте, послухаем. Отец Алексей сказал, сказал, что мы так допильнуем, что к вам приедем. Я говорю, ну хорошо, только чуть-чуть попозже орган поставим, да, только. Вот. Ну, дякую, ксёндз Андрей, вам за гэтыя дні, што пабылі разам з намі. Нехай пан Бог усімагутны благословляе. Видите, ксёндз Андрей працуе, есть так, як його вулиця Матусевича, там будують костел, новый костел, это як выезд на Гродно туда, вот там есть каменная горка, а с другой стороны Матусевича, ось там такий цікавий великий новий мікрорайон, ось будують вони, там есть капліця у їх, невеличкая такая, где они собираются молиться и будують костел у Мінску. Это складаная справа, конечно, в Мінску збудувати костел. Знаете, что у розважаннях я завжди думав, чомусь у Мінску так тяжко, у Стовпцях було тяжко будувати костел, а у Мінску ще тяжей. Хоч видається, там, ну, должно быстрее, і попит неяк, ну, не ведаю, вельми тяжко будується гэта ўсё, чамусьці не ведаю. Трэба так Духа Святого трохи просить больш, чтобы вось і дапамог ім, каб хутчэй касцёл паўстаў, бо гэта для іх вялікая радасць, бо там людзі сапраўды патрабуюць. Нехай Бог благословляе. А я трошечки ему так, это вот подарочек дадим мы. Вельмі сардэчна дзякую ксяндзу пробашчу за запрашэнне. Гэта такая вымена была, ксяндз Кірыл паехаў да нас, там таксама праз гэтыя дні праводзіў рэкалекцыі. А для мяне сапраўды вялікая радасць быць разам з вамі. Першы раз тут у касцёле, у парафіі вашай у Столбцах. Дзякую за вашую веру, за слуханне Божага Слова, за той актыўны удзел у сакраменце, эўхарыстыі, таксама прыступанне да сакраменту споведзі. Жадаю, каб Божы Дух напаўняў вашыя сэрцы на гэтыя святы надыходзячыя, перш за ўсё такой хрысціянскай радасці, з Божай перамогі. Жадаю таксама моцнай веры у тое, што Хрыстус, Ён заўсёды пераможа кожную слабасць і людскую злосць, здароўя, Божага благаслаўлення, і таксама, каб вы далей будавалі касцёл. Гэты касцёл знешні, пабудаваны, вельмі прыгожы, так, ну, такой не чорнай, белай зайздрасцю вам завідуем, нам гэтага не хапае, але вельмі важна, каб таксама будаваць гэты касцёл, якім ёсць супольнасць, праз узаемную любоў, павагу, праз павагу да вашых святароў, которые служаць, і дапамогу тым найбяднейшым, хто патрабуе, таму што праз іх мы даходзім да самога Хрыста і да Божага сэрца. Нехай добры Бог благаслаўляе, і са свайго боку таксама запрашаю, калі будзеце ў Мінску шукаць там касцёла. Прыгожая у нас вельмі такая кліматычная каплічка пакуль што, а дай Божа, праз некалькі год таксама запросім у новы касцёл. Хвала Хрысту. А зараз прыміце Божае благословенне.
Пан з вами. i z duchem Twoim. Схиліться голови на благословлення. Ласкавий Боже, благослови свой народ, який чекає Твоєї милосердності, і щодра дари Його усім, чого він натхнений Тобою прагне. Праз Христа, Пана нашого. Amen. Нехай благословить вас Бог усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо. Фаміяні наш чудотворця, став печері оборонця, нам шлях збавлення покажи, країна щадлива бережи. Фаміяні наш чудотворця, став печері оборонця, нам шлях збавлення покажи, країна щадлива бережи. Фаміяні наш чудотворця, став печері оборонця, нам шлях збавлення покажи, країна щадлива бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугов Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. А дари ласка і хвали алтара слугу Твоєго, айца Фабіяна, заступника Столпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. А под крижем Маті стала, криж у смутку обіймала, на яким канав Бог син, на яким канав Бог син. Ці дай Бог його брат клютий, на високий криж побутий, і он пішов за всіх один, і он пішов за всіх один, як сутішить маті муки, на її святыя руки, сина кров стякає з ран, сина кров стякає з ран. Прославлений найсвятіший Яшчэ кароткая аб'ява. У нашага пробашча ксяндза Ігора 30 сакавіка юбілей. На выхадзе можна злажыць ахвяру. Дзякуем.